Лічбавыя тэхналогіі ўваходзяць ва ўсе сферы нашага жыцця, і грамадскі транспарт не выключэнне. У абласным цэнтры аўтобусы, тралейбусы і маршруткі абсталявалі сістэмай GPS-навігацыі. І цяпер супрацоўнікі Брэст-Гартранса сочаць за сітуацыяй на маршрутах у рэжыме онлайн. Транспартныя сродкі, што выйшлі на лінію, адлюстроўваюцца на манітор у выглядзе каляровых кропак. Мы можем в режиме реального времени наблюдать за автомобилями, где он едет, отклоняется ли он от маршрута, как он соблюдает расписание, то есть отклонение по времени. Гэта дазваляе аператыўна рэагаваць на пазаштатныя сітуацыі. Напрыклад, калі машына стаіць у заторы або паламалася ў дарозе. Назіраць за перамяшчэннем транспарту онлайне могуць усе жадаючыя. Для гэтага трэба ўсталяваць на тэлефон дадатак «Транспарт-бай». Аналагічную функцыю выконваюць электронныя табло ці так званыя разумныя прыпынкі. Дзякуючы ім пасажыры змогуць даведацца, як доўга давядзецца чакаць патрэбны транспарт. Сейчас уже 5 электронных табло установлено. Это если брать по проспекту Машерова, значит, это остановочные пункты и проспект Машерова, это МОПРА, это если брать по бульвару Космонавтов, это остановочный пункт Университет. Дальше мы планируем, в общей сложности их будет 12 таких остановочных пунктов, оборудованы этой системой. Інфарматызацыя закранула і аплату праезду. Адсутнасць у кішэні наяўных грошай больш не праблема. Каб аплаціць праезд у грамадскім пасажырскім транспарце, цяпер зусім не абавязкова купляць папяровыя талоны. Дастаткова ўсталяваць на смартфон спецыяльную праграму і прывязаць да яе сваю банкаўскую картку. Усяго такім чынам штомесяц у Брэсце прадаецца ад 5 до 6 тысяч электронных талонаў. Мабільны дадатак называецца TIX. Пакуль ён даступны карыстальнікам смартфону з сістэмай Android. Интерфейс интуитивно понятен. Человек может заранее приобрести проездные билеты в приложении, а также купить и оплатить проезд непосредственно в транспорте, сканировав QR-маркер, расположенный в этом транспорте. Аднак на працягу месяца брэсцкі грамадскі транспарт перавозіць 5 мільёнаў пасажыраў, і 6 тысяч электронных талонаў – гэта кропля ў моры. Чаму жыхары абласнога цэнтра пакуль не вельмі актыўна карыстаюцца дасягненнямі лічбавай цывілізацыі? Я еще не дошла до этого. Проще талончиком пока. У меня хватает наличных денег всегда и по карточке, если что. Телефоном как-то не особо. Да нет, мне привычнее обычно талончик купить и прокомпенсировать. Да ўсяго трэба звыкнуць, мяркуюць транспартнікі, і абяцаюць не спыняцца на дасягнутым. У перспектыве павінны з'явіцца электронныя праязныя, а таксама талоны, якія будуць дзейнічаць на працягу пэўнага часу і дазволяць ездзіць з перасадкамі. Валентин Бойко, Юрий Плинда, Александр Воронин, телерадиокомпания «Брест».